Нашчадак ваяводаў і канцлераў, которым быў Леў Сапега, прамаўляючы перад баярамі ў крамлі, казаў: «Мы з вами славяне, адзіны народ. Бога з вами хвалим триадиного». Этот пирожок был испечен в русской печи, а все остальное приросло потом в результате хода политических событий. Цягванне Великае княства ў вось гэтая авантура афіцыйная адбываецца таму, што Жигімонту було треба вертати шведську корону. Всі сусіди держави перманентно переходили то в союзницькі відносини, то при найменшій нагоді, корисні для тої чи іншої держави, намагалися вкусити свого союзника і частину земель відібратись. Смоленск, які у Речі Посполітої називали ключом до Литви, брамой до Литви, щитом Литви, і які у Москві називали ключом до Москви, щитом Москви, брамой Москвы. У расійскай гістаграфіі гэта вядома гісторыя як, скажем, польскія авантуры. То есть атрымліваецца гэта прапаганда 19 стагоддзя і нават таго часу, таму што трэба заўсёды намаляваць ворага. Ну а хто ж будзе ворагам, як не могуць быць нават яшчэ там эти беларусы, а вот поляки ж, конечно ж, могут. Дмитрий был убит в 606 году, ровно в тот момент, когда готовил поход на Крым. И убили его под Москвой ровно та часть дворянства, которая на Крым идти совершенно не хотела. Яны хацелі, каб імі кіраваў чалавек, у якім цячэ каралеўская кроў Егілонаў, Рурыкавічаў і Габсбургаў, а не валацуга, брадзяга дзёрзкі, як кажа Марыя Самазванца ў знакамітым творы Пушкіна. Пачынаем інтэрмарыў на Белсаце. Я, Павел Мажэйка, вітаю вас. Сёння мы перанесемся амаль на 400 гадоў назад, у час, вядомы ў Расіі як Великая смута. Это быў час фактычна вайны за тое, хто будзе раздаваць палітычныя карты ў нашым рэгіёне. Маскоўская дзяржава ці Рэч Паспалітая абодвух народаў. Вітаю гасцей сённяшняй нашай студыі. Віктор Якубаў, кандыдат гістарычных навук, дацэнт Полацкага дзяржаўнага універсітэта. Вітаю. Профессор Геранім Граля, доктор габілітаваны, Варшаўскі універсітэт, факультэт Артес Лібераліс. Дзень добры. Андрей Блануца, кандыдат гістарычных навук, Інстытут гісторыі Украіны, Нацыянальнай акадэміі навук Украіны. Вітаю. І на відэасувязі з Москвы Александр Лавренцев, кандыдат гістарычных навук, Вышэйшая школа эканомікі. Спадар Александр, добрый дзень. Здравствуйте. То я жадаю нам сёння плённай дыскусіі і, калі ласка, увага на экран. Вялікая смута – нешараговая з'ява ў гісторыі суседняй Расіі. У выніку цэлага ланцужка падзеяў маскоўская дзяржава магла знікнуць з мапы свету, на доўгія гады страціць незалежнасць, і гісторыя нашага рэгіёну пайшла б іначай. Расійская смута – гэта крызіс улады, недавер да царызму, сялянскія бунты, грамадзянская вайна, а таксама інтэрвенцыя двух магутных дзяржаваў – нашай польска-беларуска-літоўскай Рэчы Паспалітай і Швецыі. Гістарычная традыцыя вядзе пачатак смуты ад смерці першага маскоўскага цара Івана IV Жахлівага ў 1584 годзе. Спустошана яго праўленнем, Маскоўская Русь напрыканцы 16 стагоддзя уступіла ў перыяд палітычнай нестабільнасці, якая суправаджалася дынастычным і эканамічным крызісамі. Сітуацыя хаосу і няпэўнасці ў Маскве вырашылі скарыстацца эліты Рэчы Паспалітай. Была актывізавана легенда аб нібыта цудоўным уратаванні малодшага сына Івана Жахлівага Дзмітрыя, асобу якога і вырашылі нашыя продкі скарыстаць дзеля дасягнення сваіх інтарэсаў у маскоўскай дзяржаве. Польска-беларуска-літоўскую задуму актыўна падтрымала значная частка грамадства тагачаснай Расіі. За Ілжэ-Дзмітрыем пайшлі расійскія баяры, просты народ і нават рэгулярная армія, што ўрэшце дало магчымасць стаўленіку Рэчы Паспалітай у чэрвені 1605 году трыумфальна ўступіць у Маскву. Там Ілжэ-Дзмітрыя I вянчаюць на царства, і ён становіцца законным уладаром усяе Русі. Аднак замацавацца на троне яму не ўдалося. Менш чым праз год, у траўні 1606 году, маскоўскія баяры шуйскія ініцыявалі паўстанне супраць новага цара і забілі яго.
Следам за першым Ілжэдзмітрыем на беларускіх межах Рэчы Паспалітай з'явіўся новы прэтэндэнт на маскоўскі прастол. Гэта быў выхадзец з беларускіх зямель, падтрыманы сапегамі, лісоўскімі і іншымі вядомымі родамі з ВКЛ. Сітуацыю выкарыстаў кароль Рэчы Паспалітай Жыгімонт III, які распачаў інтэрвенцыю ў Расею і вярнуў дадому Смаленск, а корпус Стэфана Жалкеўскага заняў Маскву. Абвяшчэнне сына Жыгімонта III Уладзіслава спадчыннікам рускага трону стварала перадумовы да новай уніі, якая магла прывесці да ўтварэння велізарнага палітычнага кангламерату ад Уралу да Віслы. Але кароль і вялікі князь не вырашыўся адпусціць на каранацыю Маскву свайго сына, і гэтым планам не было наканавана ажыццявіцца. Неўзабаве маскоўская Русь перахопіць геапалітычную ініцыятыву ва ўсходнееўрапейскім рэгіёне. А адным з вынікам росту магутнасці гэтай дзяржавы стане ліквідацыя свайго галоўнага ворага польска-беларуска-літоўскай Рэчы Паспалітай. Размову нашу я хацеў бы пачаць з такой гістарычнай цытаты, частку якой прыпісваюць Жыгімонту II Аўгусту. Падобна на тое, што ён сказаў, ацэньваючы адносіны Рэчы Паспалітай і маскоўскай дзяржавы, падобна на тое, што ён сказаў, што гэта наш прыроджаны вораг. Пасля перыяда вялікай смуты кажуць пра тое, што гэты вораг з прыроджанага стаў такім прынцыповым. То есть для Расіі Рэч Паспалітай, для Масквы Рэч Паспалітай стала такім прынцыповым ворагам, які пагражаў існаванню самой маскоўскай дзяржавы. Пан прафесар, калі ацэньваць рэляцыі, адносіны Рэчы Паспалітай і Масквы в канцы 16 стагоддзя, то што вы найперш бы адзначылі? Z pewnością to, że państwo moskiewskie З przegrało. упэўненасцю магу адзначыць, што маскоўская дзяржава пасля паразы ў значнай і дарагой для яе інфлянскай вайне дастаткова доўга трымалася абарончай палітыкі і не ішла ні на якія канфрантацыі. Nie szło na konfrontację. No, klasycznym przykładem Класічным прыкладам боязі маскоўскай дзяржавы ёсць умацаванне Смаленска, шчыта Расіі. Szczyt Rosji, twierdza smoleńska jako dowód, że to І гэта доказ таго, што Масква баялася нападу Рэчы Паспалітай, а не Рэч Паспалітая баялася, што Масква на яе нападзе. Але насамрэч вычарпанымі былі і Масква, і Рэч Паспалітая. І калі Стэфан Баторы пасля перамогі ў вайне над Іванам Жахлівым планаваў працягнуць свой пераможны марш, то эліты Рэчы Паспалітай, шляхта, не падтрымалі гэтай задумы караля. Больш таго, яны настойвалі на трывалым прымірэнні стасункаў. Як магло бы выглядаць гэтае замірэнне? Мой і ваш зямляк Леў Сапега, едучы да Масквы ў 1600 годзе, у сваім палітычным багажы вёз праект пэўнай уніі. Ён прапаноўваў стварэнне адзінага палітычнага арганізму, нават калі і з рознымі манархамі, але такога, які арганічна ўзаемадзейнічаў бы паміж сабой, своеасаблівага канцэрту імперыі. Пра прыроднага ворага мог гаварыць кароль-швед, а грамадзянін Рэчы Паспалітай, нашчадак ваяводаў і канцлераў, которым быў Леў Сапега, прамаўляючы перад баярамі ў Крамлі, казаў: «Мы з вами славяне, адзіны народ. Бога з вами хвалім трыадзінага» і так далей. Відавочна, што гэта палітычная прамова. Але важна, што тады яшчэ паміж элітамі не было адчування чужасці. І ўсё паказвала на магчымасць трывалай нармалізацыі стасункаў. Што ж было каменем нязгоды? Вядома, гэта заваёвы яшчэ Івана III, Севершчына і Смаленск. Смаленск, які ў Рэчы Паспалітай называлі ключом да Літвы, брамай да Літвы, шчытом Літвы, і які ў Маскве называлі ключом да Масквы, шчытом Масквы, брамай Масквы. Менавіта Смаленск, які ў часе смуты адыграе выключную ролю, быў тым камнем преткновення, як кажуць па-руску. І, пэўна, Смаленск рабіў немажлівым нармалізацыю адносінаў. Але шанец на супрацу быў. І мая апошняя думка. Гэты шанец вынікаў з існавання двух ворагаў.
агульных для Рэчы Паспалітай Масквы. Першы – гэта наступаючыя на поўдні татарскія атрады. Крымская Орда была агульным ворагам. Другое, і Рэч Паспалітая Масква мелі свае інтарэсы над Балтыйскім морам. Рэч Паспалітая на карысць Швецыі пачынала страчваць інфлянты, а тым больш кароль польскі быў таксама і каралём Швецыі, который страціў шведскую карону пасля бунту яго дзядзькі і падданых. У сувязі з гэтым супраца была магчымая. Што апрача іншага Леў прапануе Маскве? Аб'яднанне сілаў нашых двух дзяржаваў узмацніць нас і на поўначы, і на поўдні. В період радіомодерного часу всі сусіди держави перманентно переходили то в союзницькі відносини, то при найменшій нагоді корисні для тої чи іншої держави намагалися вкусити свого союзника і частину земель відібратись. Знакова подія Люблінська унія, Річ Посполита, утворення, об'єднання з Литвою, держава двох народів. Я тут додав, і актуальна дуже думка, що тут треба розширяти цей ареал не двох народів, трьох народів, тому що от як саме землі України, українські магнати, князі, вони теж дуже велику, значну роль грали в цьому політичному трикутнику протистоянні. І тільки нагода стала от безкоролів'я Московському царстві, все, Річ Посполита свої намагання знову забрати під своє крило спадщину великого в масштабі Великого князівства Литовського, тому що вона вже об'єднана держава, і претендувала на всю Сіверщину, і тому це природній процес, тільки ослаблюється противник, намагається свої позиції укріпити. Дякую. Олександр, я звертаюся до Олександра Лавренцева, кандидата історичних наук з Москви. Вам слово. Оцініть ось реляції, відносини той час Речи Посполитой и Московской державы? Ну, разумеется, на рубеже 16-17 века ситуация выглядела достаточно понятно, ибо довольно странно было бы, чтобы соседи не воспользовались кризисом, в который впало российское государство. Но я бы на самом деле начал немножечко издалека. Надо помнить, что в дискурсе русской внешней политики еще с рубежа 15-16 веков великим князем московским Иваном III был поставлен вопрос о киевском наследии. Да, этот вопрос постоянно всплывал, никуда он не девался. И другое дело, что конкретные политические ситуации заставляли принимать очень разные решения. Да, профессор Грань вспомнил посольство Льва Сапеги. Разумеется, это яркий пример того, как разнообразна была политическая жизнь. Вот. Но говоря о смуте, я бы все-таки начал с того, что смута началась в российском государстве. И, как говорил великий историк Ключевский Василий Осипович, этот пирожок был испечен в русской печи. А все остальное приросло потом, в результате хода политических событий, которым, между прочим, не всегда людям подчинялся. Добре, Олександр, що тоді собі уявляла Московська держава? Да, это было одно из самых больших государств Европы, с большими возможностями, пережившее тяжелейшие испытания в эпоху правления царя Ивана Грозного. Самая затяжная война в истории российского государства, Ливонская. Эти тяжелые последствия изменения климата начала 16 века, 17-го, прошу прощения. И, разумеется, династический кризис, который вообще был корнем всего. Ведь надо помнить, что Иван Грозный оставил после своей кончины недееспособного царя Федора, и в российском государстве не существовало никаких способов политических для того, чтобы выйти из явным образом обозначившегося кризиса династического. Ну, такой опыт был в Речи Посполитой. Естественно, там существовал Сейм, который мог решить эти вопросы. Существовал, естественно, Риксдаг в Швеции и так далее, и так далее. Вот, поэтому, когда в 1598 году скончался бездетный Федор Иванович, страна встала перед тяжелым вопросом. Надо было что-то делать с престолонаследием, а как выходить из вопроса, никто не знал. И вот перед ними в 1598 году был поставлен вопрос, кому быть царем. Олександр, дякую. Будьте з нами на сувязі. Чи у вас є жадання додати, прокоментувати, відреагувати на слово професора? To może tylko jedno.
że rzeczywiście Толькі адзін момант. Калега Лаўрэнціў вельмі слушна звярнуў увагу на такую з'яву, як дынастычны крызіс. należy przede wszystkim postawić Карацей кажучы, спыненне ліній маскоўскіх рурыкавічаў. kryzysu dynastycznego. Czyli krótko mówiąc, wygaśnięcie Менавіта linii маскоўскі летапісец пасля Rurykowicza напіша, Moskiewskiego. што To jest засталіся moskiewski kronikarz мы як napisze, овцы без пастыря. Zostaliśmy aky owcy bez pastyra, prawda? To uczestnik Адзін з smuty, удзельнікаў Iwan смуты, дзяк Timofejew, Іван Цімафеєў, піша właśnie o tym, że пра smuta тое, zaczyna што się смута wtedy, пачынаецца kiedy ад skończył таго się моманту, dom Ruryka калі w Moskwie, сканчаецца czyli дом linia Рурыка ў moskiewska, Маскве Rurykowicza альбо маскоўская stanęła лінія. dookoła. І I гэта to jest найважнейшае. decydujące, ponieważ tradycja Rusi, w tym Rusi Ад моманту, калі moskiewskiej, князь nie Алег расправіўся за przewidywała Скольдам і możliwości od Дзірам, czasów, а кіеўская kiedy смута Polk вычысціла rozprawił się za ўсіх Скольдам i магчымых Dzirem, пераемнікаў a Уладзіміра smuta Вялікага, kijowska wyczyściła практыка Русі, у liczbę тым ліку маскоўскай następców Русі, Włodzimierza не Wielkiego. прадугледжвала такой магчымасці, каб Praktyka кіравала іншая Ruska nie дынастыя, przewidywała акрамя rządów Рурыкавічаў. innej dynastii. Мы пачулі ад прафесора Лаўрэнціва таксама, як выглядала тагачасная маскоўская дзяржава. Я цяпер прашу вас таксама даць карцінку, як выглядала, што з сябе ўяўляла Рэч Паспалітай ў тыя часы. Ну, что тычыцца непасрэдна Великое княства. Великое княства кіравалася якраз само сабой сенатарамі збольшага. Сенатары былі пры баку у Жыгімонта. Жыгімонт, само сабой, быў кіраўніком краіны. Праблема у Великім княстве была галоўная праблема на той час. Гэта вайна са Швецыяй, за якую адказвала якраз Великое княства у Рэчы Паспалітай па вялікім рахунку. Другая праблема потым з'явіцца, калі пачнецца вялікі крызіс, які будзе называцца рокашам. І тады ўжо будзе падзел, вялікі падзел ўжо паміж магнатэріяй, і зноў ж такі у гэты момант нам было не да зноў ж такі Масквы. Калі справа з рокашам скончыцца, у Великім княстве скончыцца ў чэрвені 1608 года, і тады ўжо вся гэта кіпучая сумесь ракашан, канфедэратаў паедзе на ўсход. Я хочу зразумець, што прывяло да таго, што Рэч Паспалітая вырашыла скарыстацца, ці магнаты асобныя Рэчы Паспалітай вырашылі скарыстацца крызісам у суседняй маскоўскай дзяржаве. Андрей. Ну, як я вже й перед цим говорив, що та можливість в кордонах свою державу відновити, яка традиційно в Польщі вважалася, об'єднавшись з Великим князівством Литовським, автоматично кордони Речі Посполитої розширювались на схід глибоко. І ота втрачені всі землі в ході московсько-литовських воєн, це автоматично ставало спадщиною вже новоствореної держави Речі Посполитої. І тому ця тенденція до відновлення в максимальних кордонах своєї держави, вона була притаманна. Ну, я розумію, що був заключений Ямзампольський мір, перемир'я, якое в певному сенсі давало гарантії міждержавні, що не буде вмішальництва. Больш таго, было заключана 20гадовае перамір'е. Тут я хацеў бы падкарэктаваць вашае пытанне. Нельга сцвярджаць, што калі пачынаецца эпоха Дзмітрыядаў, гэтая маскоўская авантура была падтрымана польскай магнатэрыяй і шырокім грамадскім пластам. Якраз наадварот. Гэта была авантура, справакаваная невялікім колам асобаў, прадстаўнікамі не самай багатай магнатэрыі. Гэта Мнішак, Дарабкевіч, авантурнік Вішнявецкі, которага называлі чалавекам невялікага крэдыту. І сэнс тут не ў грошах, толькі ступені даверу да яго асобы. І яшчэ некалькі падобных людзей. Прашу звярнуць увагу, хто выступіў супраць. У першую чаргу гэта большасць каталіцкіх іерархаў. Віленскі біскуп Бенедыкт Война гаворыць, што гэта несправядліва. Асобы, набліжаныя да караля, напрыклад, біскуп Тылецкі, кажуць, што гэта парушэнне прысягі, складзенай на крыжы. Выключную пазіцыю заняў Прымас Мацееўскі, бо быў сваяком Мнішкаў. Магнаты з цэнтральнай Польшчы, а таксама украінскія магнаты, пішуць ліст да караля. Астроскі, Чапліс, Прэтвіч.
Претвіч піше ліст, що то грозі, що Яны не хочуць гэтай вайны, бо яна пагражае Рэчы Паспалітай. Не будзем вераломнымі. Уся літоўская магнатэрыя не хоча дмітрыядаў, таму што яны разумеюць, што першыя ваенныя ўдары прыйдуцца акурат на землі Вялікага княства Літоўскага. І ўрэшце рэшт, сеймікі, якія ўводзяць адказнасць і пакаранне для тых, хто бунтуе на мяжы з Масквой. Трэба адрозніваць дзве рэчы – дмітрыяды і польска-маскоўскую вайну. І гэта разам стварае смуту. разом складана смута. Дайдзем да гэтага, але пытанне ў чым, ці гэта не паказвае кандыцыі тагачаснай Рэчы Паспалітай, Так. калі сярэдняй рукі, не першага шэрагу, магнаты змаглі падбіць дзяржаву? Oczywiście, ma pan rację, ale to jest tak. Так і ёсць. Вы маеце рацыю. Адказваючы на пытанне пра стан Рэчы Паспалітай, Рэч Паспалітая жыве ўжо былымі марамі пра свой залаты век, 16 стагоддзя. Дзяржаву апанаваў крызіс гаспадаркі. Шляхецкія гаспадаркі не прыносяць эфектыўнасці, высокая нараджальнасць. Маем такую колькасць шляхты, больш нідзе ў Еўропе столькі няма. І невядома, што рабіць з такой колькасцю. Ёсць праблема ў адносінах паміж сеймам, органам заканадаўчым і каралём. Неўзабаве пачнецца рокаш Зебжыдоўскага. Пачынаюцца праблемы з казаччынай. І не самае малое значэнне мае яшчэ адна велізарная ўнутраная праблема, якая падзеліць Русь у Рэчы Паспалітай. Гэта праблема Берасцейскай царкоўнай уніі, праблема далейшага існавання іерархіі праваслаўнай царквы. Рэч Паспалітая знаходзіцца ў стане надыходзячага крызісу. Першыя, але ўжо вельмі драматычныя доказы відавочныя, калі кароль, ідучы на Смаленск, вядзе з сабой менш жаўнераў, чым было падчас ключавой бітвы рокашу Зебжыдоўскага. Добра, давайте разбирацца з гэтымі ўжо Ілжэдмітрыямі. От, калі Ілжэдмітрый першы, хто гэта быў? Як ацэніць ягоную постаць персону? Як ён з'явіўся? З'явіўся ён у Брагіне, потым взяў яго на парукі якраз князь Вішневецкі, спачатку Адам, потым перадаў кузену. Той уже прадставіў яго, прывёз у Кракаў. Недзе за месяц да таго, як ён быў афіцыйна прадстаўлены каралю, Ілжэдмітрый гэты першы, ўжо Жыгімонт пісаў Зіновічу брэсцкаму воеводзе пра тое, што з'явіўся адпаведна чалавек, якога пазнаў нейкі інфлянчык, гэта кажа, што ён зміцер. У любым выпадку ён будзе нам выгодны, таму што разам з Масквой мы зможам адваяваць сабе шведскую карону. І, в прынцыпе, большасць ці ўцягванне Вялікага княства ў гэтай авантуры афіцыйная адбываецца таму, што Жыгімонту было трэба вяртаць шведскую карону. Гэта была ягоная такая візія проста... Вы сейчас дзеліце Вялікае княства і Рэч Паспалітую. У гэтай канкрэтнай падзеі гістарычнай гэта мае значэнне, ты падзел? У дадзеным выпадку, у першай дмітрыядзе, гэта мае значэнне, таму што Вялікае княства, там той самы Лев Сапега, ён не ўдзельнічае, не адмаўляюцца ад удзелу ў гэтых всіх авантурах. Яны гавораць пра то, што нам не трэба, таму што у нас не гатовыя замкі нідзе. Кароль абяцаў па пактах канвента адбудаваць памежныя замкі, нічога не зроблена, Полацк стаіць колам, Віцебск недабудаваны і так далей. То есть трэба нармальна мець абарончую лінію. Магнаты Сапегі маюць у Аршанскім павеце велізарныя латыфунды, Хаткевічы таксама па Дніпры разбудоўваюцца, той самы Ян Караль Хаткевіч. Ім самім не трэба вайна з Масквой, таму што яны толькі пачынаюць нармальна становіцца на ногі эканамічна. Просто в расійскай гістаграфіі гэта вядома гісторыя як, скажем, польскія авантуры. То есть атрымліваецца... Гэта прапаганда. Гэта прапаганда 19 стагоддзя і нават таго часу. Таму што трэба заўсёды намаляваць ворага. Ну, а хто ж будзе ворагам, як... Ну, не могуць быць нават яшчэ беларусы, а палякі ж, канешне ж, могуць. Там далёка жывуць, іх там не бачна, вось гэта такія. My się przecież naprawdę nigdy nie dowiemy, kim był. Мы наўрад ці калі-кольвек даведаемся, кім ён быў насамрэч. Крыніцаў па гэтай тэме няшмат, і ўсе яны усебакова даследаваныя. Усё гэта здагадкі. Ці то гэта пазашлюбны сын Стэфана Баторыя, ці баярскі сын Атрэп'еў, ці ўсё ж такі Рурыкавіч. Найбольш праўдападобнай выглядае версія, што гэта Атрэп'еў. Пра гэта сведчыць большасць вядомых нам фактаў. Адно магу дакладна сказаць, спасылаючыся на словы, якія працытаваў Аляксандр Лаўрэнціў. Цеста было расчыненае ў Маскве. Гэта значыць у коле праціўнікаў Барыса Гадунова. І першы цень падае на будучых бенефіцыятараў смуты Раманавых.
Як мне падаецца, таямніцу, кім усё ж такі з'яўляецца Ілжэ Дзмітрый, забраў з сабою магілу патрыярх Філарэт. Патріарха Філарет. Андрій. Ну так, от ця недовіра ця до іноземців, це дуже в московській державі, вона така в корні сидить. Ну, якщо ми не беремо по персоналіях, не дивлячись, хто це, а просто це такий собі збірне поняття людини і хто його як привів, ну тут же ж в істориків весь цей час точилися дискусії, там 5 чи 6 версій є, хто такий був цей Ілжи Дмитрій перший, там, чи Григорій Отрєп'єв, це найбільш поширена така версія, інша версія, що це і там італієць був, і там інші версії, що і син начебто позашлюбний Стефана Баторія. Тобто тут уже спрацьовував от такий дійсно суспільний, не знаю, як ідеологічні різні такі міфотворчі концепції, щоб показати всю ту ситуацію і якомога побільше отримати зиск саме із цього процесу. Якую палітыку праводзіў Ілжэ Дзмітрый, замацаваўшыся ў Маскве? Тут два аспекты мяне цікавяць. Гэта была палітыка пра Рэч Паспалітаўская, ці ўсё ж такі пра маскоўская ў шырокім сэнсе этого слова? І чаму так атрымалася, што ён быў падтрыманы сапраўды шырокімі пластамі грамадства? Z pewnością nie była to polityka. З упэўненасцю магу сказаць, што гэта не была прапольская палітыка. Найлепшы гэтага доказ – скандал, які разгарыцца падчас аўдыенцыі пасольства Рэчы Паспалітай, якое прыбыло на шлюб Ілжэ Дзмітрыя I з Марыяй Мнішак. Ключавая праблема, якая паўставала перманентна на працягу 60 год і часоў каранацыі Івана Жахлівага, палітычная. Ілжэ Дзмітрый I хоча быць царом і больш таго. Ён лічыць сябе імператарам, хоча быць роўны з Габсбургамі, а пасольства Рэчы Паспалітай тытулуе яго вялікім князем. І калі гэта лічыць важкай прычынай разарваць раней прапанаваны палітычны кантракт паміж Рэчы Паспалітай і Жыгімонтам III з аднаго боку і узурпатарам ці прэтэндэнтам на маскоўскі трон з другога, то не такія і трывалыя былі дамоўленасці. Інтарэсы бакоў моцна разыходзіліся. Па-першае, Ілжэ Дзмітрый I не хацеў быць марыянетачным каралём. Ён меў сваё бачанне перабудовы Масквы ў імперыяльным кірунку, каб яна стала сучаснай імперыяй, як мінімум рэгіянальнай, што было небяспечна для інтарэсаў Рэчы Паспалітай. А потым у сваіх абяцаннях, дадзеных і тут, і там у багатай колькасці, асабліва ў Рэчы Паспалітай, не згадзіўся на карэкцыю межаў і саступкі на карысць Рэчы Паспалітай. А тым больш не хацеў ангажавацца ў вайну са Швецыяй, што было найважнейшым для Жыгімонта III, бо для яго шведскі трон быў важнейшым за трон Рэчы Паспалітай і нейкіх там экзатычных смаленскаў, не гаворачы ўжо пра Маскву. Для Дзмітрыя быў важны паўднёвы кірунак татарскі, стэпы. Ён хацеў гэта рэалізаваць. Гэта тлумачыць усе яго манеўры, падрыхтоўка арміі сучаснага ўзору, навучанне новым спосабам вядзення баявых дзеянняў, якія будуць плённымі ў канфрантацыі з Ардой і так далей. Гэта быў уладар, які валодаў абсалютна іншым палітычным бачаннем, а не тое, якое хацелі б бачыць у ім яго, падкрэслю, нешматлікія прыхільнікі ў Рэчы Паспалітай, не кажучы ўжо пра караля. Александр, прашу вас долучиться до нашей размовы. Если посмотреть историографию, особенно советскую, особенно определенного периода, то мы там регулярно найдем какие-нибудь фразы типа «Лжэ Дмитрий – ставленник польских панов». Вот, никаким ставленником польских панов он не был. Это был совершенно самостоятельный политический игрок. И свою самостоятельность он проявил, о чем профессор Грали тут сказал абсолютно убедительно. Это не единственный пример, который можем привести. На самом деле Лжэ Дмитрия действительно волновало не западное, а южное направление русской политики. Он, собственно, и лишился жизни, судя по всему, в связи с тем, что неудачно рассчитал ситуацию. Лжэ Дмитрий собирался вести огромный поход на Крым. Для этого похода был подготовлен флот под Воронежем. Вот. Но все дело было в том, что российское дворянство, собственно, костяк русской армии и опора государя, не представляло тогда собой единой социальной страты.
Вообще единство русского дворянства – это такая довольно эфемерная еще в это время вещь. Дворяне юга жили по одному, дворяне севера по другому, очень по-разному. Вот. И, собственно говоря, Лжедмитрий был убит в 606 году, ровно в тот момент, когда готовил поход на Крым. И убили его под Москвой ровно та часть дворянства, которая на Крым идти совершенно не хотела. Дворяне северо-запада, новгородцы, псковичи, которым там этот крымский поход совершенно не был нужен. А вот нужен он дворянам юга, которых в это время в Москве не было, они, собственно, уже выдвигались на позиции. Вот такая несколько, может быть, случайная ситуация, но она очень хорошо показывает, собственно говоря, что такое смута. Вот, смута – это вот ровным счетом то, о чем мы с вами говорим. Поэтому, возвращаясь к Лжедмитрию, разумеется, он имел самостоятельные планы. Да, план сделаться императором. Он об этом, кстати, Сигизмунду прям так и написал. Да, мы венчаны в царь-император, в сан императора. Поэтому это, конечно, был политический вызов, и достаточно серьезный. Поэтому не так. Да, кстати, и поляков в окружении Лжедмитрия было по пальцам одной руки пересчитать. Когда он пересек русскую границу в 604 году, у него весь отряд-то был 1200 человек. Поляков-то было всего ничего. Польский эпизод начнет разыгрываться попозже, при Лжедмитрии II. Чому не атрымалася дакладней, чаму так закончыў Лжедмитрий I і што прывяло да з'яўлення другого Лжедмитрия? Ну, што датычыцца Лжедмитрия I, калі мы гаворым пра ягоныя правы. Ну, па-першае, людзі паверылі тое, што ён мае кроў Рюрыкавічы. Матка родная яго апазнала. Ён ішоў каля гэтай кареты, там прыніжаўся, паказваў усялякім чынам сваё добрае стаўленне і да людзей, зноў ж такі адсоўваў там розныя канфліктныя сітуацыі і вырашаў іх збольшага таксама на карысць масквічэй. Таму, в прынцыпе, масквічы просты, там народ бачылі гэта такая, ну, сапраўды такі піар у рэчаіснасці, але там 17 стагоддзя. Ён сапраўды вельмі добра на гэтым, на нізавым узроўні паказваў людзям сваю богабраннасць, адпаведна, там і даказваў гэта простым людзям. Wielki Fryderyk Schiller napisał kiedyś takie Вялікі zdanie. Фрыдрых Шиллер калісьці напісаў такую рэч у адным са сваіх твораў. Маур зрабіў сваю справу, Маур можа адысці. Дмитрий był murzynem. Дмітрый быў маўрам. Ён падараваў уладу ненавіснага Барыса Гадунова, зрабіў усё, каб на маскоўскім троне не апынулася дынастыя Гадуновых. Але ці быў ён Атреп'евым ці не, ці добра гэта было ці не, ён не быў нікім з маскоўскай эліты, якая кіравала па прынцыпах месніцтва і была вельмі іерархічнай. Гэта быў чалавек звонку, а ў свядомасці баяраў ён быў проста халопам. Там быў тлум Рурыкавічаў і Гедымінавічаў. А кім ёсць Атреп'еў альбо Лжедмітрый? Нікім. І гэта парушэнне палітычнага коду, парушэнне традыцыйнага парадку. І прывяло да вынясення яму прысуду, пад якім падпісаліся таксама і тыя, хто яго падтрымліваў і дапамагаў заставацца на троне. Якая была мэта ў тым, што Рэч Паспалітая хацела пасадзіць на маскоўскі трон свайго прадстаўніка? To jest pytanie bardzo skomplikowane tak naprawdę. Гэта дастаткова складанае пытанне. Рэч Паспалітая ніколі не хацела бачыць на маскоўскім троне ані Лжедмітрия I, ані другога. Каго ж яна хацела бачыць? Пасля смерці Фёдора Івановича, апошняга сына Івана Жахлівага, калі толькі пачынаў наспяваць дынастычны крызіс, была выказана асцярожная прапанова пра тое, што трон можа заняць кароль Рэчы Паспалітай. І гэта не была спроба адабраць незалежнасць у маскоўскай дзяржавы, бо ў сваю чаргу Іван Жахлівы і Фёдор Іванович неаднаразова вылучаліся на польска-літоўска-беларускіх выбарах караля, і яны спасылаліся на тыя самыя аргументы, на кроўную сувязь паміж домам Ягелонаў і домам Рурыкавічаў. Нагадаю, што першы раз маскоўскі бок высунуў прапанову, каб прадстаўнік Рэчы Паспалітай заняў маскоўскі трон яшчэ на пачатку 17 стагоддзя, перад пачаткам ваенных дзеянняў па элекцыі Лжедмітрия I. Баярства хацела сына караля Жагімонта, каралевіча Владзіслава, бачыць на маскоўскім троне.
Нават з пункту гледжання ўласнага самалюбства яны хацелі, каб імі кіраваў чалавек, у якім цячэ каралеўская кроў, кроў егілонаў, Рурыкавічаў і Габсбургаў. А не валацуга, брадзяга дзёрзкі, як кажа Марыя Самазванцу ў знакамітым творы Пушкіна. Jak mówi Maryna w dramacie Puszkina, samozwańcowi, prawda? I kogo więc Ды каго ж Рэч Паспалітая хацела? Стары канцлер Замойскі прапанаваў падтрымаць шуйскіх, кажучы, што гэта князі крыві і паны з дому Рурыка. Калі з'явілася магчымасць на польскага кандыдата, падчас вайны нагадаю, што кандыдатура каралевіча Владзіслава кандыдатура не Рэчы Паспалітай, а двух ваюючых паміж сабой маскоўскіх лагераў, баяраў Тушынскіх, прыхільнікаў Ілжэ Дзмітрія II. Расійская частка прыхільнікаў выступае за польскую кандыдатуру, а польскія наёмнікі падтрымліваюць самазванца. Расійская эліта, якая на пачатку галасуе за Ілжэ Дзмітрія II, пасля падтрымлівае кандыдатуру каралевіча Владзіслава. Баярская дума, то бок маскоўскі ўрад, прапаноўвае таго ж самага кандыдата супраць Жалкеўскага, які ўжо прэ на Маскву. Кандыдатуры выдуманыя не па нашым баку, а па маскоўскім. І як усё гэта бачыць Рэч Паспалітая. Палявы гетман Станіслаў Жалкеўскі бачыць гэта як шанец рэалізаваць планы, якія выказаў яшчэ Сапега, раней Замойскі. Супраца дзвюх дзяржаваў, канцэрт імперыі. Польскі каралевіч на маскоўскім троне, супраца маскоўскай дзяржавы з Рэчы Паспалітай. Два галоўных ворагі Швецыя і Крым павінны схіліцца, а калі добра пастараемся, то яшчэ і на турка пойдзем. Гэта бачанне эліты Рэчы Паспалітай. І ёсць бачанне караля, у якой трэба падзяліць бачанне манарха і бачанне бацькі. Ён не вельмі хоча адправіць Уладзіслава, нават калі прыйдзецца заплаціць за парушэнне дамоваў, бо па зусім іншым па смерці Ілжэ Дзмітрыя I чутках, што закатавалі Гадунова, ёсць свядомасць, што чарговага цара яго сына таксама закатуюць. Жыгімонт проста баіцца за жыццё свайго першага сына. І яго можна зразумець. Але кароль таксама думае пра тое, якім чынам самому ўзяць кантроль над Масквой. Навошта яму яшчэ тая Масква, калі і ў Рэчы Паспалітай ён пачувае сябе некамфортна? І тут мы зноўку вяртаемся да шведскага трону. Злучэнне польска-расейска-літоўска-беларуска-украінскіх сілаў дае такую перавагу барацьбе са Швецыяй, што мае з'яднаную карону вазаў, егілонаў і Рурыкавічаў і дынастыю большую за дом Габсбургаў. Тут відавочна дынастычная палітыка. Добра, давайте зноў далучым Александра Лаўрыенцева. Александр, ваше меркаванне, навошта Жыгімонту III быў патрэбны московский трон? Ну, я бы начал все-таки чуть-чуть издалека. Вообще, откуда возникли планы московского трона? Это тоже, собственно говоря, русская история с международным продолжением. И выглядело оно следующим образом. После переворота 606 года, как известно, появился второй прецедент. Все завершилось тем, что в России образовалось два центра власти. Один находился в Москве, и там был во главе избранный полуусеченным Земским собором, который никто не признавал полноценным, потому что полноценное собрать было в этих условиях физически невозможно. Царь Василий Иванович Шуйский. В душе сидел претендент, Дмитрий II, таинственный персонаж. Вот. И, собственно говоря, после этого случилось то, что случалось всегда. Появился новый царь в Москве. Стольники разъехались по уездным городам для того, чтобы привести к присяге новому царю русские уезды. И вдруг выяснилось, что новому царю присягать собираются не все. Причем это была такая выжидательная позиция. А претендент тут же под рукой. И в итоге, собственно говоря, началось то, что называется у нас вообще в политической практике гражданской войной. Именно это и происходило в российском государстве. А, естественно, сопровождение любой гражданской войны, как мы это знаем из опыта 20 века, это иностранная военная интервенция. Вот. Всем известно, что царь Василий Иванович Шуйский, сказать, не имея возможности справиться внутренними резервами с Лжедмитрием II, обратился за помощью к внешним соседям. Вот. Ну, всем известно о появлении шведского отряда генерала де Лагарди. Но, по-моему, мало кто помнит, что с такой же просьбой обращался, между прочим, царь Василий Иванович Бахчисарай.
Так что, представляете, да, татары тоже могли бы быть участниками этой гражданской войны. Но там, правда, как сейчас выражаются, не срослось. По простым причинам. Крымская Орда в это время воевала в Трансильвании в составе армии турецкого султана против европейской коалиции, приведенной туда еще Рудольфом II. То есть Крыму было не до этого. Появился один маленький отряд, собственно говоря, ну, естественно, занялся своим привычным делом, пограбил немножко и ушел. А вот появление шведского отряда, так сказать, во главе с генералом, хотя это был чистый найм, у нас есть договор, между прочим, который был заключен в Нарве, естественно, было воспринято, естественно, подчеркиваю, в Речи Посполитой как вызов и формирование нового русско-шведского союза против Польши. Александр, даводзіцца сустракаць в гістарычнай літаратуры такое меркаванне, версію, што вось гэтай падзеі, пра якія мы говорим, это была такая апошняя спроба европеизовать Москву, московскую державу. Ну, я бы меньше пользовался такого рода терминами насчет европеизации, но что планы существовали, это совершенно определенно. Пан профессор об этом отлично рассказал. Напомню вам, что приглашение королевича Владислава вообще-то исходило из Москвы, из Боярской думы. Более того, был составлен документ, который был отвезен под Смоленск. У документа была большая и долгая история, его в Москве получить пытались назад, и в конце концов он куда-то исчез, но только король Владислав, уже не королевич, а король, собственно говоря, поставил точку в этой долгой истории. Поэтому изначальное приглашение королевича на московский трон вообще-то было обставлено множеством разнообразных условий. Ну, например, принятие православия. Ну, например, русский двор. То есть само по себе это совершенно не означало автоматического слияния всего со всем. Другое дело, что это, конечно, если бы, собственно, что-то нереального было, привело бы, конечно, к кардинальным изменениям вообще в политической ситуации Восточной Европы. Надо еще помнить одну штуку, а, собственно, королевич Владислав был не единственным, кого приглашали. Мы знаем, что такое же приглашение было отправлено в Швецию, сыну короля Густава Адольфа. И это была довольно серьезная штука, сейчас мы об этом знаем, что вопрос обсуждался в 612 году на Земском соборе, избиравшем Михаила Романова. В общем, сама по себе, вторая ситуация была совершенно не уникальной, и я бы ее не стал рассматривать в русле такой постоянной конфронтации двух государств. Это была штучная история, связанная с московской смутой. А после смуты все вернулось на свои места, и периоды войн и конфронтации чередовались с периодами вполне семимирными. Более того, в 30-х годах еще не умирали планы о объединении под одной короной двух земель. Их обсуждали во время поляновских переговоров, очередной там 1001 раз. Мы о реальности их не будем говорить, но это сюжет, который регулярно всплывал на самом деле в политической жизни и отношениях с государствами. Дякую великий за удел в нашей программе. Калі мы спрабавалі бы ацаніць нейкія вынікі вось гэтых падзеяў, Дмітрыядаў, вынікі вайны, то што яны паказалі? Сілу, слабасць Рэчы Паспалітай? Ну, мы атрымалі назад Смоленск, так? Гэта плюс. Але былі велізарныя страты, прынамсі на беларускіх землях. Это было, чаму, власне кажучы, не хацелі пачынаць эту вайну з гэтых Дмітрыяды? Таму што калі войска шло туды, яно рабавала, калі войска шло назад, яно таксама рабавала. Потым рабіліся канфедэрацыі, таксама заязджалі яны на ў староствы і проста міма праязджалі гарадоў і рабавалі эти гарады. Там Слуцк спалілі ў 11 годзе, і шэраг іншых, там Магілёў там казакі разрабавалі в 603 годзе, міма праходзячы. То есть в 11 годзе таксама казакі рабавалі ўсё. То есть, ну, для Великого княства это был сапраўды вельмі вялікі цяжар. Атрымалася больш крысталічна так убачыць структуру самаўлады ў гэты час, так? Ну, як кіруецца Рэч Паспалітая. Ну, цэлы шэраг аспектаў сапраўды стаў больш відавочным для людзей, які сапраўды спрабавалі ўжо жыць па нейкіх новых стандартах, па шляхецкай дэмакратыі. Да? То есть тут кароль гэта адно, войска гэта другое, скарбы гэта трэцяе нейкім чынам, як яны паміж
собой яны по-новому пачыналі працаваць у гэты час. Гэта ўжо там не феадальная нейкая гісторыя. Да, я от підтримую, що для Речі Посполитої тут більш викристалізувалися різні гілки влади. Вони більш вже побачили такого сучасного значення набули, коли дійсно, от Віктор сказав, там король, Сейм здобули нову якість в плані, як в державі здійснювати спільне управління. А те, що ми тут мало говорили, наскільки економічні наслідки були глобальними і великими, тут я хочу ще згадати похід 1618 року Сагайдачного. Він всі підходи до Москви, все ще до Москви, там настільки було пограбовано, знищено, і це дуже великий удар. І вже Романові дуже довго, два царі, вони ледь-ледь до середини 17 століття могли економічно хоч наблизити, відновити от ситуацію в московській державі. Тому це... Але это был такі выпадак, што сапраўды унікальны. Вайна была наступальная, адпаведна, а для Москвы это был сапраўды унікальны выпадак, таму што вайна прыйшла да іх. Не яны прыйшлі до нас воеваць, а вайна прыйшла да іх, і таму это засела просто і ў міфалогіі рускай і так далей. То вось гэта таксама адмоўны вобраз там палякаў, католікаў, там іншародцаў, але там шляхты нейкай, паноў. А наколькі справядлівы вось гэта меркаванне, гэта пазіцыя, што Рэч Паспалітая сваімі рукамі аб'яднала, умацавала маскоўскую дзяржаву, і, канешне, тое, што ў выніку праз там хай сабе 200 гадоў прывяло да падзелу Рэчы Паспалітай? To nie jest takie proste. Не ўсё так проста. Па-першае, з пункту гледжання геаграфічнага ахопу, вайна скончылася вялікай перамогай Рэчы Паспалітай, вяртаннем тэрыторый, страчаных на пераломе 15-16 стагоддзяў, што абяцаў рэалізаваць кожны выбраны кароль на трон Рэчы Паспалітай. Гэта поспех. Але вайна праявіла вялікі ўнутраны крызіс Рэчы Паспалітай і яе дрэнныя кандыцыі. Пазыкі перад жаўнерамі і іх недастатковая колькасць у арміі, якой не хапае на ўсе напрамкі. Адсутнасць адзінага бачання знешняй палітыкі. Нарастаючая эмансіпацыя магнату, найперш тых, хто падтрымаў караля ў гэтай авантуры і так далей. Гэта ўсё паказала, што для дзяржавы надыходзіць вельмі небяспечны час. Для знешняй палітыкі вайна з Масквой азначала працяг нявыгаднага для нас становішча ў інфлянтах і паступовасць страты кантролю над прусамі. Таксама вайна звязала нас яшчэ больш з Габсбургамі, чаго вялікая частка польскай шляхты, асабліва пратэстантаў, не хацела. З пункту гледжання ўнутраных праблемаў Рэчы Паспалітай вайна не прынесла нейкіх выгодаў, акрамя карэкцыі межаў. Ta wojna nie przyniosła wielkich wygód poza korektą granic. Што датычыцца стасункаў Рэчы Паспалітай і Масквы, мы глядзім на гэта не вачыма людзей 17 стагоддзя і нават не праз прызму халоднай палітычнай аналітыкі 21 веку. Nie przez chłodną analizę politologiczną wieku XXI, ale oczyma А вачыма мусарскіх, Пушкіных, вялікай літаратуры. У найлепшым выпадку праз прызму таго, што пачало паўставаць адразу па смуце. Гэта значыць праз прызму легенды. Ці сапраўды гэтая вайна выкапала такі роў паміж Расеяй і Польшчай? Дзяржаўнае свята ў Расіі. Можна мець пэўныя сумневы, бо і пасля гэтага маскоўскі цар будзе вылучацца на трон Рэчы Паспалітай. І калі ў хуткім часе па андрусаўскім перамір'і дойдзе да замірэння і некарысныя ўжо для нас змены межаў, то Аляксей Міхайлавіч са слязьмі ў вачах будзе падпісваць гэты трактат і будзе казаць, што нарэшце наступіць вялікае яднанне славянскіх народаў. І размова не пра панславізм. Яшчэ раней зямляк прафесара Блануцы Адам Кісель, прамаўляючы ў Крамлі перад Баярскай думай, гаворыць пра тое, што славянскія народы як галіны ліванскага кедру. Пачуццё адзінства ўвесь час трывала і заставалася. Тое, пра што мы зараз гаворым, гэта гісторыя нават не 18 стагоддзя. Гэта гісторыя паўставала пасля падзелаў Рэчы Паспалітай, калі расейскія гісторыкі і інтэлектуалы спрабавалі ўзаконіць гэтыя самыя падзелы.
То бок яны адпомсцілі за смуту. Тым часам у 17 стагоддзі ніхто пра гэта не думаў. І найлепшым доказам ёсць фраза нелюбімага ў Польшчы, Літве і Беларусі Пятра I. І калі кароль Прусіі прапанаваў Пятру падзяліць Рэч Паспалітую, той адказаў: «Es ist unpracticable». Я такога не практыкую. Ён не бачыў магчымасцяў для гэтага. Для яго Рэч Паспалітая была спрадвечным суседам, спрадвечным канкурэнтам і пунктам адліку. І апошняе. Мы гаварылі тут пра трансфармацыю. Парадаксальна, але смута і зусім не праз удзел нашых продкаў магла шмат што змяніць у Расіі. Яна дазволіла на некалькі дзясяткаў гадоў вызваліцца шляхецкаму саслоўю, а земскі сабор фактычна становіцца квазіпарламентам. Абмежавала амаль на 40 год усеўладу цара. І таксама шэраг дробных з'яваў, якія маглі прывесці да паступовай змены маскоўскай дзяржавы. Тое, чаму гэта не адбылося, заслуга галоўных бенефіцыятараў смуты. Рэч Паспалітая атрымала тэрыторыі, Масква страціла тэрыторыі і сотні тысяч сваіх грамадзянаў. Перамаглі раманавы, а пераможцы пішуць гісторыю і дыктуюць умовы. Перамаглі спачатку на сваёй тэрыторыі, а пасля перадалі будучым нашчадкам сваё раманаўскае бачанне смуты. А мы за адсутнасці розуму, каб не паказваць уласнага глупства, часткова гэтае бачанне прынялі і паўтараем. А калі чытаеш крыніцы, выглядае ўсё іначай. Тая смута магла зрабіць так, што маскоўскай дзяржаве пасля непатрэбны былі б крывавыя рэформы Пятра I. Ну, маем сітуацыю, калі палітыка ўсё ж такі перамагла гісторыю. Іронім Граля, Віктор Якубаў, Андрэй Балануца і Александр Лаўрэнцеў з Масквы былі сёння гасцямі нашых дэбатаў «Інтэрмарыум». Нагадаю толькі, што глядзець нас можна таксама на канале YouTube «Белсат Гісторыя». Я Павел Мажэйка, убачымся. Hey!